Калі я быў яшчэ маленькі, а тое было, па дарозе на лецішча маёй бабулі я бачыў горку, вельмі падобную на курган. І бабуля казала: шведская горка. Ну і легенда, канешне, была пра тое, што там ляжыць шведскі военачальнік, які загінуў тут падчас паўночнай вайны, а яго жаўнеры насыпалі над яго магілай курган сваімі шапкамі, носячы землю. І гэта пад самай горадняй. Вітаначкі на канале Гродно 1127. Мяне завуць Васіль Калаш, і ў гэтым відэа мы пагаворым пра тапаніміку і як на тую тапаніміку паўплывалі стасункі з нашымі паўночнымі суседзямі. Мы ўжо казалі ў папярэдніх выпусках нашай серыі пра тое, адкуль ногі растуць у нашых стасункаў са скандынавамі, але безумоўна акрэслілі далёка не ўсё. Апроч археалогіі, дынастычных сувязяў і палітыкі, мы маем тапаніміку. Назвы мясцовасцяў, мясцін ці аб'ектаў архітэктуры. У Беларусі усе старажытныя скандынаўскія назвы грунтуюцца ў межах колішняй дзейнасці вікінгаў. Найчасцей гэта вытворчыя ад мянушак скандынаўскіх конунгаў, гандлёвыя паняткі ці розныя этнонімы паўночных гасцей. На нашых землях найбольш значны адбітак пакінула так званая этнатапаніміка. Гэта значыць назвы сугучныя старашведскаму этноніму свеі ад цэнтральнага абшару сучаснай Швецыі – Свейланду, то бок землі свеяў. Сярод такіх назваў рака Сведь, прыток Бярэзіны ў басейне Дняпра. Таксама гэта рэчка Свень, прыток Дзясны, адной з рэк Вялікага ўсходняга шляху. Прыгадаем таксама азёры Падняпроўя, Свядзёра і Свецкая. У Падзвінні ёсць легендарнае возера Свеўлавы. Існавала нібыта на мяжы двух народаў – свеяў і ліваў. Каля Прапойску, Слаўгараду, месціцца вёска Свенск. Відавочна, што ўсе назвы з асновай свеі не славянскія. Два вядомыя сёння скандынаўскія тапонімы паходзяць з Турава. Гэта назоў места, які паходзіць ад пытання, каму належыць горад. Тое, што назоў паходзіць ад імя Хёвдзінга, бажака дружыны, Тура, тут не мае сумневу. Варта зазірнуць як у летапісы з сагамі, так і ў фальклорныя крыніцы. Зрэшты, назоў нашай краіны, Беларусь, утрымлівае скандынаўскі корань Русь, Рослаген, а не вікінгамі адзінамі. Менавіта ад палітычных стасункаў у эпоху Рэнесансу мы запазычылі назоў інфлянты, які ў старабеларускай мове выкарыстоўваецца для пазначэння сучасных латышскіх земляў. Менавіта са старашведскай, а не старанямецкай мовы. А памятаеце гісторыю пра шведскую горку, з якой я пачынаў расповед? Пастараемся і тут разабрацца. Гэта звязана з падзеямі ўжо значна пазнейшымі за эпоху вікінгаў, а менавіта са шведскім патопам і паўночнай вайной, якім у нас прысвечаныя асобныя выпускі. Папулярнасць шведскіх назваў, курганаў ды старых могілак сярод нашага вясковага люду не выклікае сумневу. Вялікая паўночная вайна пакінула значны адбітак у народнай культуры. Сёння такі аўтарскі збор шведскіх тапонімаў складае больш за 120 назоваў. Сярод іх назвы курганоў, вёсак, палёў, гасцінцаў, дарог, вуліц, крыжоў, камянёў, колішніх абарончых збудаванняў, частак лесу, натуральна. Пераважную большасць з іх складаюць шведскія курганы, вядомыя сярод люду таксама як шведскія могілкі, шведскія магілы ці шведскія капцы. Яны цягнуцца скрозь усю колішнюю этнічную прастору беларусаў ад Падляшша да Віленшчыны, ад Берасцейшчыны да Браншчыны. Сярод іх ужо ад пачатку 18 стагоддзя былі вядомыя Карлава даліна і змена Шведска ля Магілёва. Шведскае поле ля вёскі Ваўздутына на Барысаўшчыне. Владзімір Караткевіч калісьці напісаў пра шведскія лужкі калюгі, адкалоліся штыкамі. І Пярэстань, там, дзе ўкладвалі згоду, каля Любчы. Лічыцца, што менавіта тут біліся акупанты Пятра I і войскі Карла XII. Ну і, канешне, назвы вёсак. Шведы на Ігуменшчыне, Швяды на Вілейшчыне і Слуцчыне, Шведчына, заходняя Браншчына, Свецкая пад Рэчыцай. У беларускім фальклоры узнікненне гэтых вёсачак тлумачылася пасяленнем тут па вайне шведскіх жаўнераў і не абавязкова палонных, бывала проста стомленых вайной. Швецыя некалькі стагоддзяў тымі воінамі жыла, то не дзіва. А мы яшчэ не ўзгадалі шведскіх гасцінцаў. Найбольш
Вядомая з іх каралеўская грэбля, шлях з мястэчка Ухалоды ў Галоўчын, які лічыўся да другой паловы 19 стагоддзя адным з найлепшых гасцінцаў Магілёўшчыны. Як вынікае з падання, гэтую дарогу скрозь балоты пабудавалі у чэрвені 1708 года каралеўскія гвардейцы Карла XII. Шведская грэбля таксама існавала і пад Друцкам. Сапраўды, шведы ўлетку 1708 года ішлі праз гэтыя мясціны. Безумоўна, вядома і безліч так званых шведскіх лясоў. Напрыклад, шведскія сосны ля Любчы, хвоі шведскія паміж вёскамі Чашын і Мрочкі, Уздзенскі павет, ды безліч іншых, да якіх не дабраліся даследчыкі, як тая шведская горка пад вёскай Грыўкі ля Горадні. Да ўсталявання савецкай улады стаялі па Беларусі і так званыя шведскія крыжы, якія, як верылі людзі, рабілі з камення над магіламі афіцэраў шведскія жаўнеры. Традыцыя ставіць каменныя крыжы сапраўды існавала за часоў Карла XII, а таксама ў часе вайны. Каменны крыж прастакутнай формы, характэрны для лютэранскай Швецыі 18 стагоддзя. Са сведчанняў краязнаўцаў, крыжы мелі замшэлыя, незразумелыя лацінскія надпісы. Чым не глеба для стварэння мясцовых легендаў. Варта і пра абарончыя збудаванні прыгадаць. Падчас паўночнай вайны чужыя войскі хадзілі па нашай зямлі туды і сюды. Баёў і патычак было безліч. Зразумела, будаваліся і ўмацаванні. Палявыя ўмацаванні, больш падобныя на сучасныя лініі абароны. Вайна ўжо была даўно агнявая. Стралялі. Вось і рассыпаліся паўсюль шведскія валы, як на Воранаўшчыне, карлавы акопы, як у горках, іншае цікавае. Ёсць нават некалькі вялізных курганоў, гарадзішчаў з назовам Шведская гара. Усе гэтыя гарадзішчы, безумоўна, з'яўляюцца помнікамі беларускага сярэднявечча і не маюць наўпроставага дачынення да шведаў. Але менавіта ў тых гарадзішчах, на высотках, войска Карла XII ставіла абозы, цейхаўзы і трымала абарону. Вось такім чынам інтэнсіўнасць шведскай вайсковай прысутнасці падчас паўночных войнаў наклала вялікі адбітак на народную памяць і фальклор. Амаль што з кожным шведскім тапонімам звязаная тая ці іншая легенда, паданне, байка альбо чарадзейская казка. Не забудзьцеся падпісацца на наш канал, паставіць падабайку і напісаць пашыраны каментар. Пад гэтым відэа, сябры, пішыце, што вы ведаеце пра шведскія назвы ў вашых родных мясцінах. Будзе нагода параўнаць нашыя веды і ўзбагаціць іх. Да сустрэчы!